Нядзеля, выходны, але насычаны выбарчымі навінамі дзень. Усё самае важнае апавядзем па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна. Распачынаем аб'ектыў. Я стаміўся, я ухожу. Абяцанага Лукашэнкам доўга чакаць. У гэтым красавіку была вельмі складаная сітуацыя, і Лукашенко, напэўна, трохі спужаўся вымаўляць сваё штогадовае пасланне. Не будзе яго і заўтра. Высветлім, чаму. Той перыяд, за які ён кіраваў, што сапраўды ён зрабіў для народу. Не для сябе, а для народу. Нядзеля. Хтосьці адпачывае, а хтосьці мітынгуе. Три женщины, которые сейчас просто показывают, объединяются, это будущее Беларуси. Перемен. Наши сердца. ЦВК адмовілася ад відэакамераў на ўчастках. Грошы на іх прапанавалі людзі. Гэта зроблена, каб абмежаваць празрыстасць. Няма чаго сказаць, або з іншых прычынаў штогадовае пасланне Лукашэнкі перанеслі чарговы раз. Хоць і планаваў, але заўтра кіраўнік краіны не звернецца да народу і нацыянальнага сходу. Цяпер абяцаюць паслязаўтра. Што ж сёлета замінае Лукашэнку прамовіць перад людзьмі, высвятляў Александр Папко. Дэпутаты, міністры, замежныя дыпламаты. Штогод кіраўнік дзяржавы апавядае ім, куды павядзе беларускую эканоміку і замежную палітыку. Сёлета выступ Лукашэнкі анансавалі на 3 жніўня. Прэс-сакратар Лукашэнкі, аднак, заявіла, што выступіць ён на дзень пазней. Магчыма, гэта звязана з пагаршэннем здароўя, бо сітуацыя напружаная, і для чалавека ва ўзросце Лукашэнкі такія нервовыя сітуацыі, як зараз, напэўна, не спрыяюць добраму самаадчуванню. Апошнія 10 гадоў пасланне нацыянальнаму сходу і народу адбывалася ў красавіку. Сёлетні перанос Лукашэнка патлумачыў непрадказальнасцю, якую ў свеце выклікала, цытата, «сітуацыя з каронапсіхозам». На агул адмовіцца ад паслання кіраўнік Беларусі не можа. Гэта ягоны канстытуцыйны абавязак. Перавод эканомікі на рынкавыя рэйкі, скарачэнне дзяржаўных выдаткаў і абарона незалежнасці. Такія задачы Лукашенко ставіў у 2015 годзе. Праз 2 гады прыярытэты змяніліся. Лукашенко загадаў ураду прывабліваць інвестараў, не захапляцца рынкавымі рэформамі ды спаганяць грошы з гэтак званых дармаедаў. У мінулым годзе асноўнымі тэмамі сталі падтрыманне дзяржаўных прадпрыемстваў, заробкі бюджэтнікаў ды змены ў Канстытуцыі. Рэфармісцкага запалу і планаў на будучыню рабілася ўсё менш. Што Лукашенко будзе абяцаць сёлета? У Лукашенка скончыліся аргументы, якімі ён можа прывабіць свой электарат. Засталіся толькі тыя аргументы, якімі ён можа запалохаць. Гэта пагроза інспіраванага Крамлём дзяржаўнага перавароту і кровапраліцця, тлумачыць Владимир Мацкевич. А што б хацелі пачуць ад Лукашэнкі нашыя грамадзяне? Почему мирных людей останавливают на улице, почему их сажают в тюрьмы, почему мы не имеем права голоса, почему мы все должны молчать, и когда это все прекратится. Не интересуют слова, поэтому что там будет сказано, от этого, я считаю, что именно от этого ничего не поменяется. Я просто не вижу смысла сейчас думать, какие у меня есть к нему вопросы. Я просто не хочу, чтобы он был и все. Я хотел бы почуць, что ён стаміўся, ён сыходзіць. Сярод тэмаў паслання, якія Лукашенко агучыў у красавіку, сыходу ў адстаўку не было. Ён абяцаў прэзентаваць перадвыбарчую праграму і прапанаваць змены ў Канстытуцыю. Александр Папко, Белсад. Берасці і Баранавіча сёння віталі Святлану Ціхановскую. Агулам паслухаць прадстаўніцы аб'яднанага штабу паводле падлікаў праваабаронцаў прыйшлі каля 20 тысячаў чалавек. Што казала кандыдатка на прэзідэнцтва і якія ўражанні людзей у вашай увазе? Вы Барановича, идем пешком к месту пикета. Светлана Тихановская! Терпеть. Мы не можем больше молчать. Мы не можем больше бояться. Я с головою залезть и под колду. Простые
все равно. Чем больше людей будут приходить на такие встречи, тем, мне кажется, больше шансов что-то изменить. Мы смотрели прямые эфиры в Гомеле, Мозыре, и поэтому решили не оставаться в стороне. Видим, что народ за перемены. Хочу, чтобы хорошо было детям. Хочу, чтобы была нормальная медицина. Потому что мама умирала, никто вообще внимания не обращал. Хочу перемен за Светлану Тихановскую, за новую жизнь. Можно жить далее, день прийти новый, добранеш по небу, добранеш по нове, простые словы. Я прийшла сама, это мені не хтось сказав, що треба прийти, я сама захотела і прийшла. 3 женщины, которые сейчас просто показывают, объединяют всех, это будущее Беларуси. Есть чем согреться, есть где сховаться, в доме батьковским у машины хате, простые слова. Любим, можем, переможем! Штаб Сергея Черечня не об'єднається з кампанією Світлани Тихановської. Причиною кандидат на президентство назвав радикальну опозицію у оточенні своєї конкурентки. Гэта канчатковае рашэнне ці ёсць шанец знайсці паразумення? Каментары абодвух штабоў у сюжэце Ольгі Гардзейчык. Пресс-атташе кандидата в президенты Сергея Черечня Виктория Стралковская подтвердила, что ни ей, ни самому кандидату не удалось сконтактоваться с представниками объединенного штаба Светланы Тихановской. Тихановской не получалось ни отправить представителей на встречи, ни приехать самой. Но они отказывались от встречи, соответственно, у нас было предложено, наверное, порядка 4 раз. Если человек сам лично не идет на контакт, какой смысл делать официальные какие-то заявления? Тем часом у об'єднаным вакол Светланы Тихановской штабе заявили, что на агул не ведаюць пра спробы прадстаўнікоў штаба Черечня звязаться с ими. Наш штаб Светланы Тихановской, кандидата в президент Республики Беларусь, не поступало ни таких запросов, никаких договоров с ними не было. То, что Черечня будет для себя решать, да, я думаю, что если он снимет сейчас свою кандидатуру в пользу Светланы, то это ему очень серьезно поправит репутацию. Ранее Сергей Черечень адмовіўся ад правядзення перадвыбарчых пікетаў, між іншага дзеля таго, каб не замінаць акцыям каманды Тихановскай. Сёння яшчэ адзін кандыдат на прэзідэнта Андрэй Дмітрыяў на сустрэчы з жыхарамі Наваградку заявіў, што ягоны штаб не атрымаў адказу на прапановы пра супольныя дзеянні ні са штаба Черечня, ні са штаба Тихановскай. Здравствуйте. Ольга Гардзейчык, Белсат. Відэаназірання на выбарчых участках не будзе. Лідія Ярмошына неаднойчы казала, што грошай няма. Ініцыятывы «Сумленныя людзі» знайшлі сродкі. Але Цэнтр выбаркам адхіліў прапанову усталяваць камеры за кошт беларусаў. З якой аргументацыяй ведае Кірыл Смяглікаў. Цэнтр выбаркам не будзе усталёўваць сродкаў відэаназірання на участках. Галоўная прычына адмовы, цытата, «незразумеласць парадку практычнай рэалізацыі». Таксама ў ЦВК звярнулі ўвагу на тое, што выбарчы кодэкс краіны не дазваляе прыцягваць тэхнічныя сродкі ад грамадзянаў для правядзення выбараў. Абсталяванне ўсіх участкаў для галасавання відэакамерамі з прамой кругласутачнай трансляцыяй патрабуе, як і ўвядзенне любых іншых выбарчых працэдураў з выкарыстаннем інфармацыйных тэхналогіяў, не толькі прававых, але і інфраструктурных перадумоваў, а таксама папярэдняй ацэнкі іх коштаў, эфектыўнасці і адпаведнасці патрабаванням інфармацыйнай бяспекі. Аднак паводле прадстаўнікоў ініцыятывы «Сумленныя людзі» усе тэхнічныя і прававыя аспекты былі дакладна прапрацаваны. Паводле ж праваабаронцаў, адмова ў відэаназіранні хутчэй на карысць абмежавання празрыстасці выбараў. Калі б камеры былі установлены адпаведным чынам, з адпаведным ракурсам і фокусам, то яны б маглі, канешне, значна палепшыць празрыстасць працэдуры і галасавання і працэдуры падліку галасоў. І гэта вельмі важна ў сённяшніх умовах такога,
просто вельмі высокага недаверу да дзеянняў дзяржавы і выбарчых камісій. Не будзе не толькі відэаназірання. З прычыны складанай эпідэміялагічнай сітуацыі Лідія Ярмошына рэкамендавала зменшыць колькасць назіральнікаў. У асноўны дзень галасавання іх будзе максімум 5, а ў датэрміновы перыяд толькі 3. Гэтыя эпідэміялагічныя аспекты, яны выкарыстоўваюцца кожны раз по-рознаму, так як это карысна, як это зручна тым, хто, арганізатарам гэтага працэсу, тым, хто мае магчымасць это ўсё скарыстаць. То гэта падстава для забароны, то гэта падстава для... То гэта не замінае нейкім зборам людзей. Датэрміновае ж галасаванне стартуе ўжо 4 жніўня. А ці скарыстаюцца сваім правам галасаваць загадзя жыхары Бабруйску? Нет. Не хочу. Чтобы не подделали голоса, чтобы это было все официально в этот день. Поэтому я считаю, лучше идти 9-го. Пойдем голосовать досрочно. Почему? Не знаю. Потому что нам нравится президент. И хотим еще. Не хочу досрочно. Не хочу, чтобы были подделаны подписи. Пойду вот именно в тот день и пойду после обеда. У сеціві ж на старонцы change.org працягваецца збор подпісаў пад петыцыяй, якая заклікае правесці ў нашай краіне празрыстыя выбары. Падпісалася ўжо больш за 13 000 чалавек. Калі патрабаванне празрыстасці не будзе выкананае, падпісанты абяцаюць рэалізаваць сваё права галасавання незалежна ад, цытата, аўтарскіх трактовак выбарчага кодексу. Кірыл Смяклікаў, Белсат. Мяне ж уся інфармацыя на сёння. Зычу спадарству надзвычай прыемнага вечара і ўдалага пачатку наступнага тыдня. Вельмі важнага для ўсіх нас тыдня. Да сустрэчы.